Вітанкі, сябры! Вы на канале Авантурысты, і мы працягваем нашу ўжо рэгулярную рубрыку пра паходны рыштунак. Сёння мы раскажам пра спальнікі, як іх выбраць. Сёння будзе два прыклады: сінтэтычны і пуховы спальнік. В прынцыпе, гэта, можна сказаць, два варыянты, якія ў вас ёсць, калі вы думаеце, што сабе купіць для таго, каб пайсці і спаць у намёце. Раскажам пра ўсе плюсы і мінусы. Тут вы бачыце два такіх вось спальніка, яны выглядаюць па аб'ёму прыкладна аднолькава. Але вось гэты жоўты — гэта сінтэтычны спальнік на тэмпературу камфорта 5 градусаў. Што такое тэмпература камфорта, раскажу пазней. А вось гэта пуховы спальнік. І ён недзе прыкладна на -4. Таму што гэта, зноў-такі, не зусім спальнік, таму абавязкова даглядзіце гэтае відэа да канца, каб таксама даведацца яшчэ, якія ёсць спальныя сістэмы. Вось гэта, яшчэ раз скажу, плюс 5, гэта, -4. Гэты спальнік без вот этого чехла звонку важыць 1 килограмм 235 граммаў. А вось гэты спальнік без таксама вот этого знешняга чехла важыць 935 граммаў. Нягледзячы на аднолькавы аб'ём, у вас атрымліваецца розніца ў 300 граммаў і недзе запас тэмпературы яшчэ дадатковых градусаў 10. Вось такая розніца паміж пуховымі і сінтэтычнымі спальнікамі. Цяпер давайте раскажу пра вось гэтыя пуховыя спальнікі ўвогуле. Па-першае, галоўны плюс пуховых спальнікаў — гэта іх вага і пакуначны аб'ём. В цэлым, калі вы возьмеце пуховы спальнік на тэмпературу камфорта плюс 5, ён будзе, зразумела, яшчэ больш лёгкі і яшчэ займаць меней аб'ёму. Па-другое, пуховыя спальнікі больш даўгавечныя. І тут мы прыходзім да мінуса, што мінус — гэта іх кошт. Яны каштуюць больш дорага, але, зноў-такі, нягледзячы на тое, што яны каштуюць больш дорага, у выніку яны служаць болей, чым сінтэтычныя. Гэта таксама вось пэўны плюс. І яшчэ пра мінусы, акрамя кошта, гэта пуховыя спальнікі не вельмі любяць вільгаць, таму што калі пух пачынае намакаць, то ён губляе свае уласцівасці значна больш, чым сінтэтыка. І, канешне, за пуховымі спальнікамі трэба большы догляд, іх трэба, канешне, акуратненька складваць, яны не любяць доўга нахадзіцца ў сціснутым стане. В цэлым, гэта прыкладна як зімовая сінтэтычная куртка цёплая і зімовы пухавік. Буду распакоўваць першы сінтэтычны спальнік. Гэта спальнік ад Дэкатлона на тэмпературу камфорта 5 градусаў памерам XL. Пакуль распакоўваю, давайте раскажу трошачкі, што такое тэмпература камфорта, тэмпература ліміта і яшчэ бывае тэмпература экстрыма. Тэмпература, вот эти все тэмпературы, яны замераюцца ў спецыяльнай лабараторыі на манекене. Спальнік апранаецца на манекен. У манекене ёсць датчыкі, таксама ёсць цепланагравальныя элементы. І в цэлым, калі ў спецыяльнай пакоі пачынаюць паніжаць тэмпературу, то пачынаюць глядзець, наколькі добра спальнік захоўвае тэмпературу. І в цэлым, вот эта тэмпература камфорта, гэта азначае, што пры тэмпературы 5 градусаў сярэднестатыстычны чалавек будзе сябе ноччу адчуваць даволі камфортна. То есть, звычайна, гэта недзе 8 гадзін сна без таго, каб прычынацца ад таго, што чалавеку халодна. Але, зноў-такі, сярэднестатыстычны. І гэта вельмі важна, таму што аднаму чалавеку ў гэтым спальнікі будзе камфортна і пры нуле, а іншы будзе пры плюс 15 замерзаць, яму трэба ўжо спальнікі больш з нізкай тэмпературай камфорта. А тэмпература ліміта — гэта ўжо такая даволі экстрэмальная тэмпература, таму што тут ужо трэба быць вельмі дасведчаным, і в цэлым, не трэба выбіраць па тэмпературы ліміта. То есть, в цэлым, хутчэй за ўсё, вы выжывеце, калі вы будзеце
раптам спаць вот тут вот при тэмпературы ліміта 0 градусаў, але могуць быць праблемы і в прынцыпе і для бяспекі, і для камфорту. І часам яшчэ на спальніках пішуць тэмпературу экстріма, і па тэмпературы экстріма там ёсць таксама нюансы, таму што гэта ўжо сапраўды вельмі экстрэмальны тэмпературны камфорт, і там ужо магчыма пераахалоджанне, таму калі вы толькі-толькі там пачынаеце і у вас няма там 10годдзяў досведу паходных, то не варта на гэты паказчык глядзець. Давайте я тут зараз рассцелю гэты спальнік, то бок вось в цэлым як ён выглядае. Гэта, як я сказаў, памер XL, то есть мой метр 88 якраз улезае ў гэтай спальнік. Што тут яшчэ якія нюансы ёсць? Спальнікі могуць быць некалькі формаў. То есть гэта вось такая называецца форма мумія, то бок вы бачыце, што тут яна трошачкі шырэйшая там, дзе вашы плечы, і ўжо как бы трошачкі звужаецца там, дзе ногі. І гэта вельмі зручна, таму што гэта зніжае вагу спальніка, вам не трэба тут дадатковы аб'ём, вам для ног вось таго, што тут ужо ёсць, дастаткова. Класны варыянт. Таму што ёсць яшчэ такія прамакутныя такія спальнікі. Таксама нармальна, але загадвайце, што яны будуць важыць болей. Далей. Вось гэты спальнік, напрыклад, мае капелюш. Не ва ўсіх спальніках ёсць капелюшы, некаторыя спальнікі муміі, напрыклад, ідуць без капелюша, што азначае, што, напрыклад, тут вам будзе спальнік да шыі, і далей вам трэба уже нешта такое дадатковае на галаву, каб атрымаць цепло. Тут жа вось можна галаву сюды запхнуць, всё заціснуць тут сабе, і у вас будзе толькі твар тырчэць са спальніка. І гэта таксама плюс. Дэкатлонаўскія спальнікі, напрыклад, можна шчапляць адзін з адным, то есть калі вы там начуеце ўдваіх, можна шчапіць, але гэта больш для камфорту, а не для цеплыні, таму што цеплыня будзе губляцца, таму што у вас значна больш будзе прасторы гуляць вось побач шыі, і там вецер можа задзімаць, і будзе так сабе. Усё, да сну гатовый. Можна адпачываць пасля доўгага паходнага дню. І перад тым, як расказаць вам пра пуховы квілт, я надзьму вось гэты дыванок. Гэта будзе вельмі важна для дэманстрацыі. Пакуль буду надзімаць, па-першае, скажу, што калі вы прапусцілі відэа пра паходныя дыванкі, яно было вось папярэдняе, паглядзіце абавязкова, там таксама шмат цікавостак. А па-другое, пасля таго відэа нам вось падарылі такі насос, за што вялікі-вялікі дзякуй. Ось, і калі вы хочаце падтрымаць нас таксама любым спосабам, то будзе ў канцы відэа апісанне, як гэта можна зрабіць, а таксама ў апісанні да гэтага відэа пераходзьце, нам будзе вельмі прыемна. І вось ён, пуховый квілт. Чаму ён называецца квілт? Таму што гэта не спальнік. Як бы гэта не гучала банальна. В чым адрозненне гэтага тыпу, назовем яго так, спальнай сістэмы? Це якраз таки тое, што вось вы бачыце, што тут гэта фактычна коўдра. Ось. Вось у вас атрымліваецца вось такая коўдра. Вы можаце в цэлым выкарыстоўваць яе як звычайна дома спіце, ось накрыцца і спаць, і всё, і будзе вам шчасце. Ось, то есть оно даволі шчыльна. Тут яшчэ дадатковых 250 грамаў пуха вось у дадатак да стандартнай мадэлі. Калі вы хочаце выкарыстоўваць гэты квілт як спальнік, то вам не трэба спіна, таму што
калі вы паглядзелі папярэднія відэа, вы ўжо ведаеце, што асноўнае цепло сыходзіць праз спіну, і вам вельмі важна, каб была добрая цеплаізаляцыя дыванка. Калі у вас ёсць добры дыванок з добрай цеплаізаляцыяй, то в цэлым вось гэта частка спальніка, которая знаходзіцца пад спіною, яна, ну, как бы не тое, што не дуже патрэбная, да, яна будзе вам таксама там дадатковая такая праслойка, але без яе можна абысціся. Гэта па-першае. Па-другое, все-таки в пуховых спальніках асноўная ідэя тое, што все-таки, ну, пух грэе за кошт цепла. Калі вы будзеце яго вот так вот прыціскаць, калі спаць, то, ну, ніякага дадатковага там дуже цепла не дадасць. Таму што робяць вытворцы? Вытворцы ствараюць вось такую вось спальную сістэму, у якой ёсць толькі верхняя частка і бакавая частка. То есть вось фактычна яе можна зрабіць ось такім чынам, напрыклад. Яе можна апрануць на дыванок. Напрыклад, вось так. І вось тут заціснуць ногі. Всё. Фактычна ён у вас ужо гатовый. І далей у вас ёсць некалькі опцый. То есть першая опцыя, вы можете фактычна спаць вось так вот. То есть это ваша коўдра тут дадаткова мацуецца. То есть в прынцыпе вы можете выкарыстоўваць стандартныя кліпсы для таго, каб спальнік прымацаваць да дыванка. То бок фактычна вось тут вы можете яго так ще додаткова перемацаваць, і все, і ось у вас тут дастаткова прасторы, каб спаць. І тут можете вот ще додаткова там подцягнуць. Ось ваша спальная сістэма, унутры толькі дыванок, і гэта вось все важыць 935 граммаў. І в цэлым можна ось в ноль, там лёгкі мароз, ісці спаць, і хутчэй за ўсё вам будзе цёпла. У комплекце ідуць такія два шнурочки, каб зашпіліць. Угу. Так, з іншого боку два. Все. Тут можете тут так подтягнуть. Адпаведна, оно будзе тут яшчэ вось у вас все трымацца. І тое ж самае можна зрабіць бліжэй да галавы. Один. І ось тут два. Ну, вось она, система. Она тут уже у вас дапамагае трымаць ўсё гэта вакол дыванка, каб нідзе нічога збоку у вас не паддувала. І все, і вот фактычна у вас такі вось спальнік без задняй спінкі. У гэтага квілта няма капелюша. Ну што, вось я взяў такі вот капелюш. Яго можна докупіць асобна і ноччу выкарыстоўваць яго ў якасці ось такой шыкоўнай штукі. І далей вы это залазіце ў свой квілт. Я цалкам лежу на диванку. И вот, видите, все трымается. Я могу вот тут вот раскрыться, могу накрыться, могу далее тут защепить за диванком свой квилт. Например, я могу, коли хочу, ну, например, зробить вот таким чином. Опа. Я могу сказать, что при температуре 25 градусов тут им, конечно, жарковато. Але почекайте трошечки. Ага. Ось. Умовно я тут зашпилился, подтягнул шею.
И все. Можно кайфовать, можно спокойно ворочаться. Як би ось така класна штука, але все, я вилажу, тому що ай, дуже жарко. Дуже-дуже спекотно. О! О! Фух. Гэта, конечно, система просто ачмурець. Я думаю, нам таксама такая трэба. А вы яшчэ са мною? Класна! Дзякуй вялікі, што даглядзелі гэты выпуск до конца. Спадзяюся, што вы даведаліся нешта новае пра спальнікі, пра квілты. Паставце абавязкова падабайку гэтаму відэа, бо мне будзе вельмі-вельмі прыемна. Падпішыцеся на канал, калі яшчэ не падпісаліся, каб не прапусціць наступныя выпускі. А самае галоўнае, хадзіце ў паходы, вандруйце і да новых падарожжаў.